Вітаю вас на сваім канале. Як я і абяцаў, вось вам відэа, як пабудаваць. Што я толькі не будаваў, якія хаты я толькі не будаваў, яны ўсе былі вялікія, маленькія, і сучасныя, і старыя. Але калі вам усё роўна не хапае месца ў хаце, і вы жадаеце пабудаваць нешта, простае, але даволі прыгожае, то, што я зраблю? Я пабудую вось такую хату і пакажу яе вам. І калі вам яна падабаецца, то пабудуеце вы ў сябе дзесьці ў свеце і будзеце жыць даволі шчасліва. Таму што тут пакоі маленькія, але іх вельмі шмат, і яны ўсе такія мілыя. Вось паглядзіце, вось які тут пакой. Мілы? Мілы. Вось паставім тут дзесьці ложак і паглядзіце, як яно робіцца. Вот як-небудзь так яшчэ. Вось ліхтар. Вось тут няхай будзе. Варштат. Дзе ён? Ось. Ну і куфр нейкі. Оп. Ну і паглядзіце. Я б тут жыў. Мне падабаецца. І тут такіх пакояў. Вось адзін. Вось другі. Трэці. Чацвёрты. Пяты. Шосты. Вось тут кухня, яе мы так і быць не будзем. Вось тут, я ўжо не памятаю, сколько там было, 5. Вось тут 6, 7, 8, 9, 10, 11, вось тут ён. І тут не. Тут яшчэ адзін пакой невялічкі. І вось тут яшчэ можа быць нейкі склад вялікі, ці яшчэ колькі вам патрэбна пакояў, хоць 200. І тут балкон. Вось такі. Як балкон, нешта падобнае на яго. І ўсё гэта з дуба, з елкі. І выглядае так проста, так міла, мне падабаецца так. Я і не думаў, што ў мяне атрымаецца нешта такое. Мне падабаецца. Я спадзяюся, што і вам падабаецца, таму што вось тут нейкі стол зрабіць. Вось прыступкі тут паставім. Тут зробім кухню. Вот так. І вы паглядзіце. І дыван вось тут такі чырвоны. Добра, калі яшчэ тут нейкага лісця. Вот тут. Зусім па-іншаму выглядае, да? І тут вы можете рабіць усё, што вам патрэбна, усё, што вы хаціце. Вось тут у нас труба, таму тут таксама магчыма і камін зарабіць нейкі. Цудоўны дом, цудоўная хата, вялікая, колькі у вас гульцоў будзе, хоць 8, хоць 10, усе будуць жыць, і усім усяго хопіць. Мне падабаецца, як он выглядае у дубовым лесе, ці дзесьці у палях. Яшчэ і жоўтыя вось гэтыя вокны. Таму што белыя выглядалі не вельмі добра, на мой погляд, таму я зрабіў жоўтымі і мне спадабалася. Вы паглядзіце. Я б такі пабудаваў на самой справе. Ось, і зараз самае галоўнае, навошта вы гэта глядзіце, гэта таймлапс, як усё ж такі гэта пабудаваць.